Книга пророка Ісаі, раздел 34. «Прыступіце, народы, каб паслухаць, і вы, людзі, зважце. Няхай слухае зямля ды ўсё, што яе запаўняе, сусвет і ўсё, што ў ім расце. Бо Господ гарыць гневам супраць усіх паганаў і абураны на ўсё войска іх. Прызначыў ён іх на вынішчэнне і аддаў іх на загубу. Забітыя іх будуць ляжаць параскіданыя, і ад трупаў іх будзе ўздымацца смурод. Размокнуць горы ад крыві іх. І змарнее ўсё войска нябеснае, і згорнуцца нябёсы, як кніга, і ўсё войска іх спадзе, як спадае ліст з вінаграднай лазы, ды сухая лістота з фігавага дрэва. Бо ап'янеў мой меч на небе, вось жа, спадзе ён на Эдом і на народ, які асудзіў я на вынішчэнне. Меч Господаў увесь скрываўлены, пакрыты тлушчам, крывёй ягнят і казлоў, тлустасцю нырак барановых. Бо ахвяра Господаў босры, і разня вялікая ў зямлі Эдом. Падаюць быкі разам з імі, цяляты разам з валамі, зямля напітаецца іх крывёю, а глеба тлушчам іх сытасці. Бо дзень помсты ў Господа, год адплаты дзеля абароны Сіёна. І ператворацца ручаі яго ў смалу, а глеба яго ў серу, і будзе зямля яго смалою гаручаю. Не згасне ані ўдзень, ані ўночы яго дым, падымацца будзе вечна, пуставаць будзе з пакалення ў пакаленне, на векі вякоў ніхто праз яго не пройдзе. Пеліканы вожык будуць валодаць ім, пугач і крук паселяцца ў ім. І расцягне Господ над ім шнур пустэчы і адвес спусташэння. Вяльможаў яго не застанецца, і не абвесціць яны царства, ды ўсе князі яго будуць ні на што. На дамах яго вырастуць церні, на ўмацаваннях яго крапіва і асот, і будзе лежбішча драконаў і выган страусаў. І збягуцца гіены ды суслікі, і касматае страшыдла будзе прызываць сябра свайго. Там лямія прыляжа і знойдзе сабе адпачынак. Там гняздуецца змяя і кладзе яйкі, акопвае іх наўкола і выседжвае ў засені іх. Туды злятаюцца каршуны адзін да аднаго. Пашукайце ў кнізе Господа і чытайце, а ніводнага з іх не будзе бракаваць, адзін аднаго не павінен чакаць, бо вусны Господа загадалі, ды дух яго ён іх сабраў. І ён кінуў ім лёс, ды рука яго падзяліла зямлю іх меркаю. Вечна будуць валодаць ёю, з пакалення ў пакаленне будуць жыць на ёй.